І што сказаў бы Рэйтан, каб цяпер прачнуўся? Напэўна б, у свой ляхавіцкі склеп вярнуўся. Такія радкі, шаноўнае панства, вывела рука Адама Міцкевіча у векапомнай паэме «Пан Тадэвуш». І гэта ўсё не выпадкова. Галоўнае пытанне, а дзе ж той ляхавіцкі склеп? Куды б хацеў вярнуцца Тадэвуш Рэйтан? У гэта цяжка паверыць, але мы, шаноўнае панства, знаходзімся на тым месцы, дзе калісьці быў старадаўні ляхавіцкі касцёл. У свой час яго фундаваў наш знакаміты гетман, пераможца шведаў і туркаў, герой Хоцімскай бітвы Ян Караль Хаткевіч. Калісьці ён атрымаў у спадчыну ляхавічы, пабудаваў тут славутую фартэцыю і фундаваў касцёл. Гэты касцёл праіснаваў з 1602 года ажно па сярэдзіну 19 стагоддзя. Да, потым адбылося перасвячэнне, а сам будынак быў тут ажно да 1950-х. І вось па сведчанні шматлікіх навукоўцаў, даследчыкаў яшчэ з 19 стагоддзя, са сведчанняў трэвел-блогераў, якія ездзілі па нашых ваколіцах у 19 стагоддзі, тут быў пахаваны Тадэвуш Рэйтан. Вы бачыце касцёл? Яго тут няма. Яго зруйнавалі, яго падмуркі недзе там, пад снегам, пад глебай, яго знеслі. Ну, гэта лёс большасці нашых касцёлаў. Але шмат хто пісаў, у тым ліку і Адам Міцкевіч, што Тадэвуш Рэйтан быў пахаваны менавіта тут. А раптам гэта праўда. І ўсё чакае свой час. Калі будзе добрая нагода, мы знойдзем парэшткі Тадэвуша Рэйтана. Гэта вельмі важна, бо ляхавіцкі старадаўні касцёл сапраўды можа стаць тым месцам, які захоўвае парэшткі нашага нацыянальнага героя. Сябры, а вы верыце ў цуды? Але ж яны здараюцца. Тут паўстае перад намі капліца. Да, я не агаварыўся. Гэта не касцёл, гэта менавіта капліца. Менавіта так па дакументах Юзеф Рэйтан аформіў будаўніцтва гэтага цудоўнага касцёла як капліцу. Ён узяў дазвол на пачатку 20 стагоддзя і пабудаваў капліцу. Ён будаваў капліцу, а ўзвёў касцёл. Язэп Рэйтан будуе ў Ляхавіч касцёл святога Язэпа у гонар свайго нябеснага апекуна. Касцёл пабудавалі ў прыгожым неагатычным стылі. Канешне, цяпер паглядзіш, дзе тут тая неаготыка. Яе не бачна. Але ўсяму ёсць сваё тлумачэнне. Касцёл, да, быў прыгожы, неагатычны, ён быў пабудаваны, асвечаны, яго асвячэнне прайшло вельмі урачыста, пампезна, але потым, ужо пасля Другой сусветнай вайны, касцёл зачынілі. З яго зрабілі гарадскую паліклініку. Потым паліклініку перабудавалі. Яна цяперака там, зусім побач. Сам будынак быў выстаўлены на аўкцыён. Уяўляеце, тут вісела вялікая шыльда. Прадаецца. Хто б з вас хацеў бы купіць касцёл? О, ахвочых не знайшлося і некалькі год таму. Але касцёл выкупіла пінская дыяцэзія, і тут зноў сталася святыня. Касцёл гэты, як птица Фенікс, паўстала з попелу, адрадзілася, аднавілася, і тут зноў адбываюцца набажэнствы. Гэта сапраўдны цуд. На гэтым месцы пахаваны нашчадак роду Рэйтанаў. Вось гэта калісьці была прыгожая класіцыстычная капліца, і тут месца спачыву Даменіка Рэйтана, героя вайны 1812 года, падпалкоўніка, кавалера ордэна пачэснага легіёну. Чалавек, які выправіўся на вайну, вярнуўся ў сваю сядзібу і яшчэ некалькі дзесяцігоддзяў займаўся мецэнацкай і дабрачыннай справай. Таксама тут пахавана маці апошняга прадстаўніка роду Рэйтанаў, Юзефа Рэйтана, Марыя з роду Несялоўскіх. Хутчэй за ўсё тут знаходзіцца пахаванне і яе мужа Стэфана. Яны памёрлі амаль в адзін год, досыць маладымі, іх жыццё абарвалася заўчасна. І цалкам верагодна, што вось на гэтым такім імправізаваным фамільным некропале, магчыма,
пахаваны і сам Тадэвуш Рэйтан. Хто ведае, можа менавіта сюды сваякі перанеслі яго парэшткі, якія калісьці знаходзіліся ў ляхавіцкім касцёле.